Пагроза суседзям пашырае геаграфію. У 22-м з Беларусі расійскія войскі заходзілі ва ўкраіну. У 25-м з Беларусі расійскія дроны залятаюць у Літву. Затое ў самой Расіі авіяцыйны калапс, дзякуючы беларусам. І яшчэ адна вайна, дакладней бітва за ўраджай. Камбайнамі намалацілі менш, чым языком. Панядзелак 28 ліпеня, 19 гадзіна, аб'ектыў, я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Мирное небо над головой забудьте. Падчас чарговай расійскай атакі на Украіну ў Беларусь заляцелі прынамсі 5 расійскіх беспілотнікаў. Пра гэта паведамляе выданне «Флагшток». Пры гэтым адзін з БПЛА праляцеў праз усю Беларусь і апынуўся ў Літве. Як у суседняй краіне адрэагавалі на ўжо другі гэткі выпадак парушэння паветранай прасторы за месяц, распавядзе Андрэй Сульжыц. Раніца ў Вільні пачалася з СМС-паведамленняў паліцыі. У краіну з Беларусі заляцеў беспілотнік неапазнанага тыпу. Жыхароў, якія заўважаць дрон, які ўпаў, просяць не набліжацца да яго і неадкладна паведаміць пра гэта ў паліцыю. Кадры з пралётам дрона з'явіліся ў сацыяльных сетках. Беспілотнік заўважылі над Вільнёю раніцаю каля 5 гадзіны. Ён пралятаў на вышыні прыблізна 200 метраў у кірунку Коўна. Паводле выдання «Флагшток», напярэдадні БПЛА мог заляцець у Гомельскую вобласць, калі Расія пачала паветраную атаку супраць Украіны. Сілуэты характэрных гук указваюць на тое, што гэта мог быць дрон тыпу «Гербера». На момант стварэння сюжэту яго яшчэ шукалі. Пока что трудно определить, какого типа это был объект. Находился ли на нем груз, который представлял опасность для жизни и здоровья граждан. Поэтому каких-то выводов сейчас предоставить я не могу. Паводле міністркі абароны краіны Довеля Шакаліене, расійскі лятальны апарат мог заблукаць праз уздзеянне сродкаў украінскай радыёэлектроннай барацьбы. А ў звязку з рыхтаваннем Беларусі да восеньскіх вайсковых вучэнняў «Захад-2025» таких инцидентов может быть больше. То, что это вопрос имеет момент психологической такой операции, тестирования, как будете реагировать институции, как будете реагировать население, это безусловно так. Пасля таго, як аб'ект, які ляцеў з тэрыторыі Беларусі, парушыў паветраную прастору Літвы, камандуючы арміяй нашай суседкі Раймундас Вайкшнорас заявіў, што паблізу мяжы разгорнуць дадатковыя сродкі супрацьпаветранай абароны. Сейчас и на экспертном, и на государственном уровне обсуждается то, как усиливать воздушную оборону, особенно потому, что это не только вопрос Литвы, но помним, что были происшествия и в Латвии, и также в Польше такого рода. 10 ліпеня дрон тыпу «Гербера» ўжо залятаў на тэрыторыю Літвы. Ён разбіўся прыблізна за кіламетр ад мяжы з Беларусю. У выніку афіцыйная Вільня ўручыла часовага паверанаму ў справах Беларусі ноту пратэсту. Андрэй Сульжыц, Белсат. У службе бяспекі Украіны заявілі пра затрыманне шпега ў Валынскай вобласці нашай паўднёвай суседкі. Паведамляецца, што мужчына збіраў інфармацыю пра украінскія войскі на заданні камітэту дзяржбяспекі Беларусі. Цяпер затрыманаму пагражае пажыццёвае зняволенне і канфіскацыя маёмасці. Як вызначыла следства, фігурантам аказаўся 24-гадовы беспрацоўны, які, цытата, шукаў лёгкі заробак у тэлеграм-каналах. Сярод асноўных заданняў, што выставіла яму КДБ, было назіранне за месцамі размяшчэння блокпастоў і ўмацаваных раёнаў сілаў абароны на мяжы з Беларусю. Таксама мужчына спрабаваў выявіць вайсковыя эшалоны, што рухаюцца мясцовымі чыгункамі або змешчаныя на транзітных станцыях. У затрыманага сканфіскавалі тэлефон з ананімным чатам у месенджары, які ён выкарыстоўваў для кантактаў з беларускім спецслужбістам. Вялізнай чэргі, паўсотні адмененых рэйсаў, тысячы незадаволеных пасажыраў. Гэтак выглядаў сённяшні хаос у расійскіх аэрапортах. І гэтым разам не праз украінскія дроны.
У найбуйнейшага авіаперавозчыка Расіі Аэрафлоту здарыўся маштабны тэхнічны збой. Пазней высветлілася прычына ў дыверсіі, у выніку якой камп'ютарная інфраструктура авіякампаніі была моцна пашкоджаная. Беларускі след ва ўзломе Аэрафлоту у матэрыяле Антона Бяздольнага. О 6 раніцы по московскім часе найбуйнейшая расійская авіакампанія «Аэрафлот» паведаміла пра тэхнічны збой. Пачаліся дзесяткі адменаў і пераносаў. Агулам за дзень яны закранулі больш за 100 рэйсаў, у тым ліку ўсе запланаваныя на сёння ў беларускую сталіцу. Прыкладна ў той жа час пра ўзлом унутранай сістэмы «Аэрафлоту» паведаміла ініцыятыва кіберпартызаны разам з хакерскай групоўкаю «Silent Crow». Яны сцвярджаюць, што здолелі заглыбіцца да ядра электроннай сістэмы перавозніка і знішчыць 7000 сервераў, працоўныя станцыі ды дзясяткі тэрабайтаў базаў звестак. Усе гэтыя рэсурсы цяпер недаступныя або знішчаныя. Аднаўленне будзе патрабаваць, магчыма, дзясяткі мільёнаў долараў. Шкода стратэгічная. Пострадавших будет много. Как им будут возвращать деньги, не ясно. Насколько быстро они смогут улететь, тоже непонятно. Но, тем не менее, это не критическая еще масса. Вот чтобы критическая масса была, это значит, что авиакомпания встала и не смогла выполнять никакие рейсы. Такое бывает просто даже из-за сбоя электронного. Хакеры сцвярджаюць, што атрымалі доступ да персанальных камп'ютараў персаналу авіаперавозніка, у тым ліку кіраўніцтва, праз нядбаласць. Да прыкладу, генеральны дырэктар кампаніі не мяняў паролю з 2022 года. У выніку ў распараджэнні кіберпартызанаў апынуліся запісы праслухоўвання тэлефонных размоваў работнікаў, а таксама поўная інфармацыя пра пасажыраў ды іхнія пералёты. Либо у них качество специалистов, которые отвечают за безопасность, достаточно низкое, либо уязвимости слишком много. И потенциально можно говорить о том, что технологические санкции работают, что чем сложнее система и чем больше компонентов, которые не обновлены, тем легче делать взлом. Кіберпартызаны ў каментары Белсату запэўніваюць, што удар не закрануў кіраванне палётамі і не нёс рызыкі бяспецы пасажыраў. Хутчэй за ўсё, нейкія праблемы ў іх будуць зараз і ў будучыні, і раюць не карыстацца авіялініяй на тое, каб не падвяргаць сабе рызыкі, таму што яны могуць зараз рабіць памылкі, іх сістэмы не працуюць, зразумела, што эфектыўна і добра, таму не трэба фінансава дапамагаць ім. Працу авіякампаніі аднавіць цалкам пакуль не ўдаецца. Да канца тыдня адмененыя яшчэ 60 рэйсаў. Некаторых пасажыраў перасаджваюць на рэйсы Расіі і лоўкостера «Пабеда». Цяпер перааформіць квіткі або вярнуць за іх грошы могуць толькі асобныя катэгорыі пасажыраў, у прыватнасці удзельнікі так званай СВА. Я боюсь, что авиакомпания, несмотря на нынешние ее обещания, она дала эти обещания, что все вернет, все компенсирует, все отдаст, не захочет выплачивать никакие справедливые компенсации, например, в случае, если у вас что-то не сложилось. Не знаю, там опоздали на свадьбу, извините, на похороны, не смогли поехать по работе. Я думаю, что никаких дополнительных расходов авиакомпания платить не будет, ссылаясь на форс-мажорные обстоятельства. Прэс-сакратар Пуціна назваў інфармацыю пра ўзлом сістэмы «Аэрафлоту» трывожнаю. Расійская пракуратура прызнала, што адбылася хакерская атака і завяла крымінальную справу. А акцыі авіякампаніі пачалі губляць у цане. Антон Бяздольны, Белсат. Неадкладнае і безумоўнае спыненне вагню. Пра гэта дамовіліся Таіланд і Камбоджа на перамовах у Малайзіі. Дамова ўступіць у моц сёння ўначы. Гэта вельмі добрая сустрэча і добрыя вынікі, заявіў прэм'ер-міністр Камбоджы падчас прэс-канферэнцыі ў Куала-Лумпуры. Прэм'ер-міністр Таіланду дадаў, што перамір'е дасягнутае абодвума бакамі з добрай волі. Памежны канфлікт паміж Таіландам і Камбоджай абвастрыўся 24 ліпеня, калі Таіланд ударыў знішчальнікамі па пастах камбоджыйскага войска. Неўзабаве Камбоджа адказала артылерыйскім ударам. Баі, якія вяліся цягам папярэдніх 5 дзён, прывялі да чалавечых ахвяраў. Перад перамовамі ў Малайзіі з кіраўнікамі Камбоджы і Таіланду пагаварыў прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. Ён запэўніў, што абодва бакі хочуць міру. Гісторыя канфлікту паміж Таіландам і Камбоджай даўняя. Краіны спрачаюцца за памежную тэрыторыю. Раней Камбоджа звярнулася ў міжнародны суд у Гаазе з просьбай дапамагчы ўрэгуляваць гэтае пытанне.
США и Евразвяз подписали гандлёвую угоду. Мыта на импорт еўрапейскіх тавараў у адзіночныя штаты Амерыкі складзе не менш за 15%. Пра гэта заявіў Дональд Трамп пасля сустрэчы з кіраўніцай Еўракамісіі Урзуляй фон дер Ляйен у Шатландыі. Прадстаўніца Брусэлю назвала гэтую угоду выгаднай. Мы не павінны забывацца, дзе мы маглі б апынуцца 1 жніўня. Мы маглі б быць на ўзроўні 30%, і тады было б нашмат цяжэй знізіць яго. 15% гэта, вядома, выклік для некаторых, але мы не павінны забываць, што гэта захоўвае для нас доступ да амерыканскага рынку. Акрамя таго, мы актыўна займаемся дыверсіфікацыяй у іншыя рэгіёны свету, і гэта адкрывае новыя рынкі, патэнцыйныя новыя рынкі. Продаж тавараў з Еўразвязу ў США істотна перавышае экспарт амерыканскіх тавараў у Еўропу. Летась сумы гэтых паставак склалі 606 і 370 мільярдаў долараў адпаведна. Дональд Трамп уважае гэты дэфіцыт сур'ёзнай праблемаю і сёлета ў сярэдзіне ліпеня пагражаў усталяваць ад 1 жніўня мыта на еўрапейскі імпарт у 30%. Да таго ж Еўразвяз закупіць у США энерганосьбіты на 750 мільярдаў долараў, ды інвестуе ў амерыканскую эканоміку 600 мільярдаў, заявіў Трамп. Праблемы ў беларускай прафесійнай адукацыі. Хто б мог падумаць, праўда? Арганізацыя былых беларускіх сілавікоў Белпол атрымала доступ да дакументу пракуратуры Віцебскай вобласці, а ў ім справаздача пра маштабныя парушэнні, выяўленыя ў выніку правярання каледжаў. На якіх жа менавіта праблемах канцэнтруюцца працаўнікі пракуратуры і як збіраюцца гэтыя праблемы развязваць, высвятляў Ян Федарович. Пракуратура Віцебскай вобласці праверыла ўстановы сярэдняй адукацыі рэгіёну і ў выніку наракае на мноства праблемаў. У тым ліку вострая нястача майстроў вытворчага навучання, паведамляе аб'яднанне Белпол. Звязваюць гэта з нізкім прэстыжам такой працы. Наше государство ничего не делало и не делает для того, чтобы обучить преподавателей новым технологиям, которые бы могли потом дать они своим ученикам. Адметна, што Лукашенко ўпэўнены ў добрым узроўні беларускага прафесійнага навучання і нават ставіў яго ў прыклад іншым краінам. В наших колледжах на хорошем уровне организована практическая подготовка. Об этом сегодня говорили. Я видел это сам, когда посещал такие учреждения образования. Конечно, кое-где еще нужно укреплять материальную базу и закупать современную технику. Што датычыць матэрыяльнай базы, то паводле Віцебскай абласной пракуратуры абсталяванне і тэхніка навучальных установаў састарэлі або выпрацавалі рэсурс. Гэтак у Глыбоцкім дзяржаўным каледжы 24 адзінкі тэхнікі з 35 маюць ступень зносу на 100%. А ў Полацкім дзяржаўным аграрна-тэхнічным каледжы праз нястачу тэхнікі вучылі кіраваць трактарам з прычэпам, які мае няспраўнасці засоўнага механізму. Если зайти в мастерские, которые в училищах, да, в техникумах, то вы увидите совершенно вот именно советское обсталявание, именно советских времен, которое приходится еще вот этим, например, преподавателям каким-то образом держать еще в каком-то техническом состоянии, чтобы хоть как-то учить детей. Акрамя таго, пракуратура наракае на неналежныя умовы для навучання і жыцця. Маўляў, гэта істотна ўплывае на матывацыю маладзёнаў авалодваць прафесіяй і агульную якасць іхнай падрыхтоўкі. Мікалай Лысенкоў, былы дырэктар Смілавіцкага дзяржаўнага аграрнага каледжу, вылучае яшчэ адзін значны момант. Методика обучения переписывается, она просто переписывается, она не меняется. То, что было в 80-х, 70-х, немножко адаптируется, немного там новые технологии, новые методы ведения сельского хозяйства вводятся, но все равно подходы остаются прежними. И выпускники этих сельхозучреждений, они полностью соответствуют этой методике, та, которая была в 70-х, 80-х годах. То есть весь мир ушел уже на 40 лет вперед, а мы еще остались там, в Советском Союзе. Па выніках правярання Віцебская пракуратура патрабуе рашучых дзеянняў для выпраўлення сітуацыі ды прыцягнення вінаватых да адказнасці. Вінаватымі назвалі кіраўнікоў установаў. Ян Федарович, Белсад.
У Беларусі сабралі амаль 20% плошчаў зерневых і зернебабовых, ды намалацілі каля 1,5 мільёна тоннаў збожжа. Пра гэта рапартуюць дзяржаўныя выданні. Паведамленні ж прапагандыстаў часцяком нагадваюць зводкі з фронту. Зрэшты, і Лукашенка таксама часцяком бітву за ўраджай параўноўвае з ваеннымі дзеяннямі і патрабуе сёлета намалаціць рэкордныя 11 мільёнаў тонн. І таму на палях не толькі хлебаробы, але ці дапаможа? Адказу шукала Марыя Сысой. Мы на посевную приехали сюда. Были на посевной, и вот сейчас и на уборочную остались. Гаспадарка Александрыйская на Магілёўшчыне, малая айчына Лукашэнкі. Унутраныя войскі МУС змагаюцца тут за ўраджай. Военнослужащие выполняют работы по уборке зерновых, ремонт и обслуживание техника, вспашка, несение органических удобрений. Даволі смешна выглядае, што калі міліцыянтаў можна кінуць на бітву за ўраджай, гэта азначае толькі адно, што іх столькі многа, што іх можна кідаць хоць на будоўлю, хоць на ўраджай, хоць, не ведаю, школы. І гэта азначае, што на самой справе злачыннасці не так шмат, як людзей, якія нібыта павінны за ёй сачыць і з ёй змагацца. На бітву года кінулі вайскоўцаў і тэхніку ўзброеных сілаў Беларусі. У Магілёўскую, Гомельскую і Віцебскую вобласці скіравалі прадстаўнікоў вайскова-паветраных сілаў і войскаў супрацьпаветранай абароны. Таксама сілавікі, русы, пракуратура, ДАІ інспектуюць хаду уборачных працаў. Такая сапраўды паказушная усенародная барацьба, где удзельнічаюць прокуроры, міліцыянты і журналісты пишут. Вось у Польшчы убирается хлеб і убирается, нідзе ў газетах на першых паласах гэта няма, і тым не менш хлеб у крамах ёсць. Як кажуць нашыя суразмоўцы, такая гучная барацьба за ўраджай працяг яшчэ савецкай традыцыі, але безумоўна рук таксама не стае, як і ў эканоміцы ў цэлым. За апошнія дзесяцігоддзі ў сельскай гаспадарцы Беларусі мінус 100 000 працаўнікоў, і гэта афіцыйная статыстыка. В сельскай гаспадарцы там нават не тое, што не хапае людзей, там не хапае якасных людзей, паколькі звычайна там жывуць альбо пенсіянеры, альбо людзі, якія ўжо не вельмі здольныя працаваць, скажем так, за пэўнай сацыяльнай дэградацыяй. Таму в сельскай гаспадарцы заўсёды не хапала людзей. Можна яшчэ думаць, як бы не вярнулася практыка накіроўваць студэнтаў, практыка, якая была яшчэ ў савецкі час. Жніво толькі пачынаецца. На сёння апрацаваны 19% плошчаў. Намалацілі крыху больш за 1,5 мільёна тоннаў зерня, паведамляе Белта. А вось такі шматабяцальны прагноз надойчы агучыў Лукашенко на селектарнай нарадзе ў справе уборачнай. По заверению правительства, прогнозируемый валовый сбор зерна и зерновых культур в бункерном весе может составить около 11 миллионов тонн. Мне здаецца, што яны столькі не намалочаць. Хаця, калі Лукашенко такую задачу паставіць, то могуць на паперы і зрабіць. У нас вядзецца улік не так, як у іншых краінах, калі па тым збожжы, которое ўжо засыпана ў зернесховішчы, у нас лічуць па бункернай базе. А это значыць, калі збожжа вільготнае, то і вада гэта лішняе ўлічваецца, плюс усё смецце. Паводле Белстату, 11 мільёнаў тонн збожжа ў Беларусі яшчэ не намалочвалі, прынамсі апошнія 40 гадоў. Марыя Сысой, Белсат. Што тут дадаць пра міліцыянтаў на палетках? Як той казаў, няхай ужо лепей саджаюць бульбу, чым невінаватых людзей. Пра рэпрэсіі, дарэчы, пагаворым яшчэ ў студыі, а пакуль што працягнем тэму ўраджаю. Беларусы выкопваюць з градак ужо адразу мытую бульбу. І гэта не цуд, а вынік моцных дажджоў, што абрынуліся на ўсю краіну. Што праўда, радасці ад тае мытае бульбы ўсё-ткі небагата. Халоднае і мокрае надвор'е ўлетку гэта пра што заўгодна, але не пра добры ўраджай. Што тут скажаш? Без комментара. В этом году картошку копаем вот так. Вот такой вот у нас челлендж новый. Удобно, кстати, лучше, чем вот в земле ковырять. Сразу чисто. Вода поступает. Ну, так а что я сделаю? Да. Вода поступает.
Ждали целый месяц, чтобы на поле собралось воды, море, чтобы не было видно поля. Давно уже да. был. Затор образовался, если не месяц, даже больше месяца назад. Могли бы частично почистить. Ну, хотя пока небольшая. Они ссылаются на то, что мы не сигнализировали. Отшли дожди. Почему не следили за своим каналом? Конечно. В принципе, еще есть, кроме помидор, морская капуста. Вон она, где-то там внизу. Сувары. Ну и что? Быстро не поедет. Такая вот. Люди во дворе вот. Чувак ходит. Снег, что мне? Ой, красоты. Бедная Ира. В аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіна ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на ваших экранах. Ну а інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакаюць Белсат онлайн, студыя Белсат, які мы правядзем разам з Алесем Залеўскім. Алесь стаяў побач за камерай і надта ж радасна усміхаўся вось гэтай марской капусце. Ну што, зато на море можна не ехаць, море на агародзе. А яшчэ нырнуў і пад'еў. Так атрымаецца? Ну так, это як варыянт. Ну але сёння мы паразмаўляем пра, ну, можа, больш палітычныя справы. Вітаю гаспадарства. Сёння ў нас топавы склад будзе экспертаў. Гэта беларускі палітычны аналітык з Украіны Ігор Тышкевіч, а таксама аглядальнік радыё Свабода Валер Карбалевіч. Закранем другі за месяц залёт расійскага дрона з Беларусі ў Літву, атаку на інфраструктуру аэрафлота, новы ультыматум Трампа, а таксама абмяркуем новую фазу карнай палітыкі ўладаў, ціхія рэпрэсіі. Гэтая тэма неўзабаве, пакуль агляд на цікавейшых публікацый старонкі Белсат.eu. Як за год змяніліся цэны ў крамах, высветлілі калегі з нашага сайту Белсат.eu. Яны правялі цікавы эксперымент. Набылі ў онлайн-краме выпадковы набор прадуктаў і параўналі цэны на гэты ж набор год таму. Выйшла, што рэальная інфляцыя абганяе афіцыйную ў 3 разы. Закупы нашыя калегі рабілі на адным з самых папулярных онлайн-сервісаў у дастаўцы ежы ў Беларусі. Каб параўнаць кошты на тавары, яны скарысталіся галоўнай старонкаю гэтага сайту сёння і яе архіўнай копіяй год таму. У кошык закінулі 34 практычна выпадковыя тавары. Прадукты харчавання і сродкі гігіены, якіх цалкам бы хапіла любому беларусу прыкладна на тыдзень. Выйшла, што за год гэтыя прадукты падаражэлі на 22%. Што адрозніваецца ад афіцыйнай статыстыкі Белстату. Паводле яе рост цэнаў у Беларусі за год склаў толькі 7% у цэлым і 10% на харчовыя тавары. Аналітыкі Еўразійскага банку прагназуюць яшчэ больш імклівы рост коштаў да канца года. Што адбываецца з ваярамі ў мірным жыцці? Нагодай для размовы на гэтую тэму стаўся трагічны выпадак з беларусамі ў Гданьску. Там былы ваяр палку Пагоня катаваў свайго сябра, а потым уначы з 24 на 25 ліпеня здзейсніў суіцыд. Асаблівасці псіхалагічнага стану і паводзінаў былых ваяроў патлумачыла маім калегам псіхолог Наталья Скіпская. Паводле Натальі Скіпскай, вайна сапраўды разбурае псіхіку чалавека, ягоны ўнутраны свет, фармуе чорна-белае мысленне і эмацыйныя арэлі. Маўляў, на фоне гэтага цалкам могуць развівацца садысцкія схільнасці. Пасля вайны чалавек становіцца сапраўды жорсткім, асабліва калі ён служыў на нулі, перажываў вялізную небяспеку працяглы час. Такі чалавек у афекце, ён увесь час гатовы бараніць сябе. Таму я цалкам дапускаю, што той хлопец мог катаваць свайго сябра. Гэта не дзіўна і вядомая з'ява пра ваяроў, што калі яны вяртаюцца, то становяцца жорсткімі і накіроўваюць сваю агрэсію на тых, хто побач з імі. Яны гэта не асабліва могуць кантраляваць. Калі яны злуюцца, іхная рэакцыя можа быць вельмі моцная, аж да афекту. Наталья тлумачыць, што на вайне ў жаўнера ёсць вядомы вораг, супраць якога можна мабілізавацца і скіраваць сваю агрэсію. У мірным жа жыцці ворагаў няма, але ёсць трывога і агрэсія, якія шукаюць выхад. Размову з псіхолагам цалкам чытайце на нашым сайце Белсат.eu. Вядомы літаратар Альгерт Бахарэвіч правёў нефармальную сустрэчу з беларусамі Варшавы. Там ён апавёў, чаму называе сябе еўрапейскім пісьменнікам, які жыве ў Нямецчыне і піша па-беларуску. На сустрэчу з Бахарэвічам завітала корэспандэнтка нашага сайту Ганна Ганчар.
Важны момант. Альгерд Бахарэвіч пасля 2020 года з Менску пераехаў спачатку ў Аўстрыю, пасля ў Швейцарыю, а цяпер жыве ў Нямецчыне. Усе гэтыя змены месца жыхарства ніяк не паўплывалі на самавызначэнне пісьменніка. Ён казаў, кажа і будзе казаць, што ён еўрапейскі пісьменнік, а Беларусь – гэта Еўропа. Пры гэтым для Бахарэвіча вельмі важна, што яго чытаюць там, дзе ён жыве на цяперашні момант. Сёлета нямецкі перакладчык Томас Вайлер атрымаў 2 найважнейшыя прэміі за пераклады. І гэта пераклады з беларускай мовы. «Сабакі Еўропы» і «Я з вогненнай вёскі» Алеся Адамовіча. Гэтага яшчэ некалькі гадоў таму немагчыма было ўявіць. Пераклады з беларускай мовы, у існаванні якой некаторыя немцы нават сумняваліся. А пасля гэтых перакладаў немцы, калі будуць чуць слова «Беларусь», будуць уяўляць не Лукашэнку, а пэўныя кнігі. Прачытаць цалкам вельмі змястоўны і вялікі рэпартаж з сустрэчы з выбітным беларускім пісьменнікам можна на нашай старонцы belsat.eu. Усяго месяц-два засталіся, каб паспець адпачыць на моры. Не на тым, што ў многіх беларусаў цяпер у агародзе, а на такім сапраўдным. Нашыя карэспандэнты з сайту зрабілі агляд, куды і за колькі можна паехаць без візы. У разлік узялі сярэднестатыстычную сям'ю з 2 дарослых і 1 дзіцяці. Калі у вас няма візы, то найбольш відавочныя варыянты для адпачынку на моры – Грузія, Турцыя, Егіпет, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты і Расія. Мінімальныя цэны пуцёвак з пералётам у гэтых кірунках пачынаюцца ад $900 за асобу. Калі казаць асобна паводле краінаў, цяпер найтанней будзе адпачыць у Эміратах. Яшчэ з бонусаў крыштальна чыстая вада і сезон распродажу. З мінусаў высокая тэмпература і вільготнасць. Турэччына адваротны бок Эміратаў. Тут акурат пік турыстычнага сезону, а значыць шматлюдна і дорага. Затое не так спякотна, як у Эміратах. Грузія адрозніваецца дасяжнасцю і магчымасцю самастойна зарганізаваць адпачынак. Ёсць беспасярэднія пералёты, можна паразумецца па-расейску, а кошты невысокія. Попыт на Егіпет спадае. Дабірацца туды пасля ўвядзення санкцыяў стала цяжэй і даражэй. Пра іншыя кірункі марскога адпачынку, дасяжныя беларусам без візаў, чытайце на нашым сайце belsat.eu. Цікава, які попыт будзе пасля сённяшніх падзей на расійскі накірунак, бо маштабы атакі беларускіх кіберпартызанаў на інфраструктуру аэрафлота і хто ў Беларусі знаходзіцца ў зоне рызыкі ціхіх рэпрэсій. Гэтая тэма ўжо праз момант у студыі Belsat. Запрашаю. Ну а перад сур'ёзнай размовай дазволю сабе ўсё-такі ўклініцца з падзякай для вас, шаноўныя гледачы і глядачкі, за тое, што вы з Белсатам. Дзякуй таксама вам за тое, што ўдзельнічаеце ў абмеркаванні нашых тэмаў. Персанальна хачу падзякаваць сваёй улюбёнай каментатарцы Альцы. Алька вось адрэагавала на вось гэту навіну пра тое, што намалацілі ўжо там камбайнамі, правда, троху меней, чым языкамі. Все-таки молотять и молотять твое збожжа. Так вось Алька написала: битва вядзецца з загаду нелегітымнага збожжа сырое, дзесьці зялёнае, а жнуць толькі па загаду, бо баяцца сесці ў турму. Ну і оно і атрымліваецца, а потым все здзіўляюцца, разводзяць рукі. А як так здарылася, што ўсё пагніло? Вось. І, як памятаем, гніе ў нас не толькі рыба з галавы, гніе ў нас і збожжа, гніе і бульба на гэтых вадзеных агародах. Спадарства, дзякую яшчэ раз вялікі. Таксама запрашаю ўдзельнічаць у нашай апытанцы. Закранем вось сёння тэму рэпрэсіяў, гэтак званых ціхіх рэпрэсіяў. І вось, уласна, чаму ўлады пачалі прыхоўваць гэтыя самыя рэпрэсіі. Ёсць некалькі варыянтаў, напрыклад, ужо ўсіх запалохалі, маецца на ўвазе, ну, як бы раней паказвалі на публіку, што вось мы такія страшныя, каб запалохаць. А ўжо ўсе, калі пачалі баяцца, то можна так ужо на публіку і не рэпрэсаваць. Ёсць варыянт таксама, што ўсё-такі баяцца адказнасці, нешта дзёбнула ў галаву, задумаліся пра дзень заўтрашні. Ёсць варыянт, што гэткім чынам хочуць перагарнуць старонку. Пакуль што, можа, не гатовыя цалкам выключыць гэты рэпрэсіўны апарат, але прынамсі не лютаваць. І ёсць, канешне, варыянт, што якое там прыхоўваюць. Лютуюць, як і раней. Гэта пакуль што варыянт пераможца
64%. Ну так, лютуюць, але просто менш публічна. Мы ж да таго, што вядома публічна, у нашай рэгіянальнай палітыцы Крэмль узмацняе ваяўнічую рыторыку ў адрас краінаў Балтыі, а тым часам з боку Беларусі ў Літву залятае ўжо другі за месяц беспілотнік. Супадзенне. Ну, нават калі так, то ўсё больш масавыя залёты БПЛА з боку Расіі ў нашу краіну павялічваюць рызыкі як насельніцтву Беларусі, гэтак і ў цэлым бяспецы рэгіёну. Невядома, якая з гэтых правакацый ці выпадковых залётаў можа стацца пагрозаю наогул для мірнага жыцця. Сёння раніцу жыхары Літвы атрымалі трывожнае паведамленне на тэлефоны. У краіну з тэрыторыі Беларусі заляцеў беспілотнік невядомага тыпу. Паводле літоўскай паліцыі дрон заўважылі на вышыні каля 200 метраў у раёне Вільні. На экспертном и на государственном уровне обсуждается то, как усиливать воздушную оборону, особенно потому, что это не только вопрос Литвы, но помним, что были происшествия в Латвии и также в Польше такого рода. Старэйшы дарадца нацыянальнага цэнтру кіравання крызісамі Дарус Бута паведаміў, што ўсе літоўскія службы цяпер у рэжыме павышанай гатовасці. Пакуль што невядома, якой мадэлі быў беспілотнік і з якой мэтай ён мінуў мяжу. Адразу пасля інцыдэнту над Вільняй у літоўскім небе былі зафіксаваныя 4 выведныя самалёты НАТО. Сярод іх амерыканскі Боинг RC-135 і 2 бомбардье Челленджеры 650 Артеміс. Паводле платформы Flight Radar 24 адзін з самалётаў здзейсніў пасадку каля Клайпеды. Нагадаем, што 10 ліпеня у Літве ўжо фіксавалі прылёт расійскага дрона Гербера з боку Беларусі. Так, падзея, якая можа мець шмат наступстваў у нашым рэгіяне, пачне бадай ад самых вялікіх у маштабах, так і Беларусі, і балтыйскіх краінаў, Літвы, Расіі і Украіны. Тым больш спікер у нас з Украіны, хоць і выдатна знаецца на беларускай тэматыцы. Ігар Тышкевіч, палітычны аналітык, з намі на відэасувязі. Вечар добры, спадар Ігар. Добрый вечер. Добрый вечер. Ты, Валера, хацеў пачаць? Так. Я чую. Чуваць. Мне чуваць. Я пакуль што не пачуў. Спадар Ігар, добрый вечер вам. У меня да вас адразу пытанне. Паслухайце, беларускія вайскоўцы, яны ж збіваюць расійскія дроны, і гэта перыядычна адбываецца, а тут вось нейкая даволі дзіўная сітуацыя. Дрон паляцеў праз усю Беларусь і спакойна паляцеў у Літву. А як так здарылася, яго-то чаго не збілі? Як думаеце? Давайте так, пытанне ў тым, які быў маршрут гэтага дрона, ён расійскі ці беларускі. Гэта вайсковы ці кантрабандны. Таму што калі гэта дрон, які перавозіў пэўны кантрабандны груз, прычым гэта не абавязкова кантрабандысты, там прыватныя асобы, гэта можа быць і атамная дзяржава, што называецца, ён дзесьці прыземліўся і ўсё. Калі гаворка ідзе пра, допустим, разведывальны беспілотнік, які нясе на сабе пэўную апаратуру, тут можа быць інтарэс расійскага боку, які, допустим, мог запусціць з Калінінграда, у такім выпадку гэты дрон мог прилетець па-за увагай радару, допустим, праз тэрыторыю Польшчы уже пасля залеціць у Вільню. Гэта магла быць самадзейнасць і беларускага боку, тым ліку з аднаго боку разведка, з другого боку выпрабаванне новых сістэм таго ж самого беспілотніка. Спадар Ігар, выбачайце, маем пазіцыю вось 2 гадзіны таму. Была военно-паветраных сілаў Літвы, што пакуль што найбольш верагодны сцэнар гэта дызарыентацыя самалёта праз украінскае ПВА, супрацьракетную абарону. Але яны разглядаюць і іншыя сцэнары. Глядзіце, з аднаго боку так, это мог быць шахет, тым болей, што была паветраная атака ў краіне, але тады дызарыентацыя, сістэма дызарыентацыі працуюць наступным чынам, падмена альбо глушэнне сігналу. GPS, мабільнай сувязі і так далей. Пасля таго, як дрон уваходзіць у зону упэўненага прыёма сігналу, ён хапае і падхоплівае дакладней свое актуальнае становішча, пачынае нейкім чынам кружляць, нейкім чынам даварочваць. Таму, калі б гэта быў шахет папярэдніх партый, якія адзін раз збілася, пасля ад кропкі, дзе выйшаў, пачынае адлічваць свае каардынаты, можа быць, хаця такія дроны уже досыць даўна Расія не запускае па Украіне. А сродкамі РЭБ дабіць ажно да беларуска-літоўскай мяжы,
При всёй моей павазе Украина пакуль што такія плошчы не пакрывае. Ось, таму вот все ж таки, да, ёсць пазіцыя афіцыйная Літоўскай рэспублікі. Я, в прынцыпе, разумею палітычны складнік гэтай пазіцыі, які можна расійскай мовай, скажем так, акрэсліць словамі «не нагнетайце», то, што вельмі любіць казаць расійскі бок. Але яшчэ раз, на маю думку, мог быць пуск з Калінінграду. Ну, такім выпадку заява, што гэта з Калінінградскай обласці, аўтаматычна, каб гэта пацвердзілі, допустим, літоўскі бок, яны аўтаматычна кінулі камень у агарод польскай супрацьпавітрянай абароны. Гэта з беларускага боку, але зараз залішняе, назовем так, абвастрэнне адносінаў, што дадаткова не патрэбна. Палітычна не патрэбна проста. З іншага боку, так, это мог быць шахет старой партыі, які залеціў. Ну, хаця яшчэ раз паўтару, што такога тыпу шахеды, якія вот так вот гублялись бы, як дзеці малыя, ўжо даўно, даўненька, скажем так, у налётах не брал удзел. Так, ну і тое, што это другі за месяц дрон, другі такі залёт, таксама на трывожныя думкі наштурхоўваецца. Гэта магла быць свядома правакацыя, допустим, давайте так. Калі гэта частка вот таго налёту, адзіна, калі гэта з таго, што ішло на Украіну, адзіны варыянт, як бы там не было частка гэтага дрону, яны рэальна кіруюцца рэальнымі людзямі, ну, адпаведна, мог прыйсці новы загад, а паляцелі камы да Балтыкі. Таксама такое магло быць, змена загаду, ну, але як адзін з варыянтаў. Ну так, ну і мы зразумелі так, што вы лічыце, што все-таки Вільня цяпер не зацікаўлена так в такой падвышэнні рыторыкі, так, эскалацыйнай з Беларусю. Бездоказна, просто пытанне такое, каб збілі адно, каб быў беспілотнік у руках другое, а так, вот ён лецеў, кадысьці ён знік. А што, калі вось гэта з'яўляецца часткай агулам этой інфармацыйнай кампаніі, ці яна сваім проста чэргам ідзе пра пагрозы Расіі ў адрас балтыйскіх краінаў, ну і маем ужо нават рэакцыю вядомага генерала Бена Ходжса, так, які кажа, калі Расія нападзе на НАТО, Калінінград будзе знішчаны ў першыя ж гадзіны, але могуць прайсці 2 тыдні, першым дадатковыя сілы прыбудуць у Літвы. Вось гэта апошніх дзён рыторыка Крамля, толькі рыторыка, ці вы ўсё-такі бачыце такія варыянты, што будуць прашчупваць, прынамсі, так, прамацваць, так сказаць, гэты фланг НАТО, і якая тады роля тут можа быць Беларусі? Мы ведаем, паўгадзіны таму Эйсманд анансавала пазачарговую сустрэчу Александра Лукашэнкі з Пуцінам. Не ведаю, з чым это звязана, ці з Трампам? Ну да, па чарзе. Давайте пачнем з таго, што узгадаем ту ж самую дактрыну Герасимова. І расійскія падручнікі. Перад любым прымяненнем узброеных сил ёсць некалькі этапаў, сярод якіх ключовым ёсць інфармацыйнае развойдванне сітуацыі. Калі мы гаворым, вот вы кажаце, супадзенне ці не, калі ідзе агрэсіўная рыторыка і паралельна з гэтым залетае нейкі дрон, то для часткі насельніцтва, яка не зусім падтрымлівае курс, скажем так, кіраўніцтва ўласных дзяржаваў, навочная дэманстрацыя быццам бы няздольнасці абараніць іх краіну цяперашнім урадам, ну, гэта таксама механізм інфармацыйных кампаній, інфармацыйнай вайны, калі хочаце, інфармацыйна расхітванне сітуацыі. Таму гэта можа быць таксама взаемазвязанае. То бок это ўжо можа адбывацца, так, і мы ўнутры гэта. Выключна вайсковыя механізмы, іх трэба рыхтаваць. Пакуль што я не бачу, каб была вот такая падрыхтоўка, што ў гэтым годзе адразу пачынаць, таму што банальна ў Расіі пакуль рэзерваў няма. Так, ну але вайна, скажем так, ідзе на розных фронтах, у тым ліку і на кіберфронце, і сёння маштабная кібератака на расійскі аэрафлот. Хакерскія групоўкі Silent Crow і кіберпартызаны Беларусі заявілі пра паспяховую аперацыю, якая цягнулася год і прывяла да поўнага паралічу IT-сістэмы кампаніі. Хакеры сцвярджаюць, што знішчаныя каля 7 000 сервераў, спампаваныя 20 000 тэрабайтаў, так, 20 тэрабайтаў звестак, сярод якіх тэлефонная размова працаўнікоў аэрафлоту. Самае галоўнае пакуль што пытанне для нас, для звычайных беларусаў, што будзе з дадзенымі тымі пасажыраў, і зараз будзе каментар пра гэта афіцыйнай прадстаўніцы беларускіх кіберпартызанаў спадарні Шаматавец, і мы вяртаемся ў студыю. Дадзеныя людзей, якія ніяк не адносяцца да расійскага рэжыму, ніяк яму не дапамагаюць, гэтыя даныя не будуць нікому перададзены, яны будуць ахоўвацца кіберпартызанамі. Все тыя, хто дапамагаюць, звязаныя для расследаванняў, якія будуць праводзіць не толькі кіберпартызаны, але расследавацелі, якім давяраюць, то яны будуць мець нейкі абмежаваны доступ непасрэдна да дадзеных людзей,
які цікаві з пункту гледжання того, што яны звязаны з расійскім ці беларускімі рэжымамі. Спадар Ігор, вы адразу ж пасля, як стала вядома пра гэтую атаку, я бачыў ваш пост, напісалі, што парадаваліся, так? Ва ўкраіне як адзначаюць эфектыўнасць гэтай атакі і на што гэта ўплывае? Ну, вот я бы не сказал, что Украина там прошли святкаванне. Так, атака была заўважана, про яе написала большасць сродкаў масавай інфармацыі. З пункту гледжання змены стаўлення, ну, дакладней, паляпшэння стаўлення украінцаў да беларусаў, не беларускай дзяржавы да беларусаў, так, это такі істотны ўнёсак. Але тут ключавое, які гэта будзе мець эфект на Расійскую Федэрацыю, таму што рэгулярныя атакі Украіны дронамі, яны з аднаго боку ўжо стварылі істотныя перашкоды для нармальнай працы расійскай авіяцыі, прынамсі у заходняй часткі Расіі. І калі яшчэ паралельна рэальна знішчаны дадзеныя, тут з гаворкай, я маю надзею, што ідзе не столькі пра дадзеныя пра пасажыраў, колькі дадзена маршрутізацыі і службовыя праграмы, службовыя механізмы, скажем так, кіравання кампаніі. А тады гэта сур'ёзны удар па аэрафлоту і па некалькім аэрапортам, які выкарыстоўваюцца аэрафлотам як базавы. І тут ёсць некалькі, скажем так, група вынікаў альбо група рэзультатаў, ці тры групы. Першы гэта выключна фінансавыя, таму што простой самалёт вельмі дорога каштуе. Ён каштуе для страхавых кампаній, якія плацяць, кампенсуюць нейкія выдаткі пасажырам. Яны каштуюць для авіякампаній, гэта прастой, гэта абслугоўванне, гэта аэрапортовыя зборы і гэта недаатрыманы прыбытак. Яны каштуюць для саміх пасажыраў, таму што так вернулі, допустим, кошт квітка, але чалавек ехаў, допустим, на бізнес-сустрэчу і яна не адбылася. Таму эканамічны эфект такой вельмі вялікі, калі зверху яшчэ накладаецца кібератака, то толькі павялічваецца. Гэта эканамічны. Палітычная частка агітацыйна, ну, в России вельмі доўга пасля 2014 года кричали, что Российской Федерации ничего не будет памятать, тополь санкций не боится, после Крым за 3 дня, все іншае. А зараз уже и прилетае, и гэта, прынамсі, частка насельніцтва бачыць, что вот вынікі войны ёсць. Ну, когось адпачынак накрыўся медным тазом, прашу прабачэння за грубасць позі, штось яшчэ, але вынікі ёсць. І нарэшце трэцяе, ну, магчыма, найбольш важнае, але гэта тое, што не працуе хутка. Гэта эфект будзе праз год, праз два, калі у тым ліку тыя ж самыя атакі будуць працягнуты. Гэта зніжэнне ролі сталіцы ці сталіцу Расійскай Федэрацыі, Петербурга і Москвы, як транспартных хабаў, як цэнтраў прыцягнення і як таго, што ўспрымаецца як ікона якасці жыцця і як бяспечная тэрыторыя. Таму што для любой імперыі ключавым пытаннем і умовай нават выжывання ёсць злучнасць рэгіёнаў з цэнтрам. Вот калі яна разрываецца, асабліва ў вялікай па памерах краіне, то на пэўным моманце рэгіёны пачынаюць думаць сваёй галавой. Донбасізацыя Москвы. Найбольшая небяспека для Расійскай Федэрацыі. То бишь Москва, она может перестать быть вот таким иконом, такой кропкой притягивания. И это для России небяспека. Ну так, Москва хотела в Донбасс, то Донбасс пришел в Москву. Так, такая донбассизация. Валера, еще про Трампа? Это будет литеральная реплика, бо часу, на жаль, не застаецца. Вось до того, каб гэта як хутчэй все-таки развязалася, ну, дадаюцца спадзевы вось Дональда Трампа, который заявіў, што скарачае гэты тэрмін свайго ультыматума 50-дзённага, кажа, вельмі незадаволены. Можа, караценька, як думаеце, гэта все складваецца ў адзін кошык вот этих дрэнных картаў для Расіі, альбо папросту супадзенне і нічого страшного не прыспешваецца там для іх? Дрэнная карта, але не з таго боку. США скончили з Еўрапейскім Союзам перамовы наконт газу, і быў трэк Дмітриева, гэта продаж расійскага газу у Злучаныя Штаты Амерыкі праз стварэнне расійска-амерыканскай кампаніі. Быў трэк перамовы з Еўрапейскім Союзам. Зараз ЕС вырашыў на гэтую зіму купляць больш звадкаванага амерыканскага газу. Гэта азначае, што трэк Дмітриева ўжо станам на сёння не патрэбен. Адпаведна, Трамп скарачае час свайго ультыматума, падымае стаўкі і ўжо так не азіраецца на Расію. З іншага боку, на пачатку верасня магчыма сустрэча Трампа і Сі,
Па ЕС Злучаныя Штаты атрымалі, ну, скажем так, больш устойлівае сваё палажэнне, што Кітаю будзе цяжка згуляць на нейкіх адрозненнях у палітычнай пазіцыі між еўрапейскімі краінамі США. І, адпаведна, ціск на Расію. Але тое, што гэта геймчейнджер, які вот аж сёння зменіць сітуацыю, даруйце, калі ласка, нет. Ну, для Трампа гэта проста атрыманне выгады станам на зараз. Так, тактычна гэта сітуацыю в Украіне можа крыху палепшыць для украінскага боку. Ну, але ў кожным выпадку не перастаем спадзявацца на лепшае, а лепшае гэта як мая хутчэйшая параза Расіі. Дзякую вялікі вам за каментар. Ігор Тышкевіч, палітычны аналітык, быў з намі на відэасувязі. Ну, мы да наступнай тэмы. Улады сталі хаваць маштаб рэпрэсій у Беларусі. Ужо няма публічных пакаяных відэа, дэманстратыўных арыштаў і ператрусаў. Стала менш абразаў і пагрозаў у прапагандзе дзяржаўнай. Паводле нашага наступнага спікера Валера Карбалевіча, Беларусь уступіла ў новую фазу так званых ціхіх рэпрэсіяў, калі грамадства ўжо запалоханае дастаткова. Хоць нягледзячы на засакрэчаную інфармацыю пра суды паводле палітычных артыкулаў, агульны маштаб рэпрэсіяў застаецца татальным. Толькі за апошні тыдзень праваабаронцы даведаліся пра дзясяткі выпадкаў турэмных тэрмінаў, у тым ліку для сталых, заслужаных у сваёй прафесіі асобаў. У Гомелі 2 гады калоніі прысудзілі 70-гадовай Сафіі Бачурынскай. Пенсіянерку, якая захаплялася падарожжамі і мастацтвам, абвінавацілі за нібыта удзел у экстрэмісцкім фармаванні і паклёпе ды абразе Лукашэнкі. Бачурынская сталася найстарэйшую з жанчын, якіх трымаюць у няволі з палітычных матываў. У Менску 2 гады калоніі атрымала 62-гадовая Марына Петражыцкая, завуч гімназіі нумар 34. Настаўніцу з 40-гадовым педагагічным стажам абвінавацілі ва ўдзеле ў экстрэмісцкім фармаванні. Яе арыштавалі ў кастрычніку мінулага года. Такія выракі цяпер рэдка робяцца навіною, бо улады мяняюць тактыку. Паводле праваабаронцы Паўла Сапелкі, задачу застрашвання выканалі. Дзяржава пераключаецца на латэнтны, нябачны рэпрэсіўны рэжым. Публічнасць рэпрэсіяў больш не патрэбная, бо, наадварот, разбурае вобраз стабільнай Беларусі і перашкаджае кантактам з Захадам. Але што гэта азначае для грамадства? Ці не стане такі падыход яшчэ больш небяспечны за папярэдні? Гучны гвалт. Што чакае Беларусь у час ціхіх рэпрэсіяў і што будзе далей? Ужо цяпер з намі на відэасувязі знаходіцца палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч. Спадар Валер, вітаем вас. Добрый вечер. Спадар Валер, ну вось мы для нашых гледачоў арганізавалі такую апытанку, чаго ж улады ўласна пачалі прыхоўваць гэтай рэпрэсіі. Ёсць некалькі варыянтаў адказу, усіх запалохалі, баяцца адказнасці, хочуць перагарнуць старонку, альбо нічога не прыхоўваюць, лютуюць як і раней. Вы б як адказалі вось на нашае пытанне? Тут ёсць некалькі чыннікаў, чаму улады хаваюць рэпрэсіі. Ёсць чыннік міжнародны, пачаліся некія ці то дыялог, ці то перамовы з Злучанымі Штатамі Амерыкі, і на гэтым тле улады не хацелі б надта афішыраваць рэпрэсіі. Потым у Беларусь запрасілі Верховнага камісара па правах чалавека. І напярэдадні яго візіту или падчас візіту улады таксама не хацелі дэманстраваць публічна свой жорсткі характар. Ну і акрамя таго, ёсць унутраныя чыннікі. Сапраўды улады выканалі задачу застрашэння і цяпер дэманстраваць брутальнасць, там ламаць дзверы, захопваць людзей на вуліцах, пакаяльныя відэа пускаць ужо няма неабходнасці. Ну і плюс да ўсяго рэпрэсіі разбураюць той канструкт ідэалагічны пра стабільнасць, пра народнае адзінства, бо калі кожны дзень людзі чуюць, як ўсё новыя і новыя экстрэмісты з'яўляюцца, то ідэя народнага адзінства як бы тут зусім не дарэчы. Ну і да таго ж насельніцтва, нават далёкія ад палітыкі абывацелі, задаюць пытанне, вось навошта выганяць з Беларусі за дапамогай рэпрэсій беларусаў, каб запрашаць потым сюды 150 000 пакістанцаў.
Ну і магчыма, што і ў асяроддзі номенклатуры ёсць незадаволенне, асабліва людзей, якія працуюць у эканамічным блоку. Яны разумеюць, што масавая эміграцыя з Беларусі б'е па эканоміцы. Ну і таксама магчыма баяцца, што гэтыя рэпрэсіі закрануць саму номенклатуру. Бо, вядома, немало выпадкаў, калі дзеці вядомых чыноўнікаў аказаліся удзельнікамі пратэстаў і былі рэпрэсіраваны. Выглядае на тое, што вось такая хада падзеяў, падобная, як і ў 2010 годзе, таксама была суперэскалацыя, да? Ну, не такі маштаб, як у 2020, канешне, што дагэтуль 5 год рэпрэсіі працягваюцца, але вось за гэтай фазай ціхіх рэпрэсіяў ці не будзе змяншэнняў рэпрэсіяў, ці вы не чакаеце? Што будзе наступны пасля гэтай фазы, паводле логікі вашай? Пакуль ніякіх прыкметаў таго, што самі па сабе рэпрэсіі змяншаюцца, няма. Вось на сённяшні дзень мы маем такую сітуацыю. Што можа быць заўтра, цяжка ацэньваць, бо я думаю, што і у самога Лукашэнкі няма нейкіх дакладных планаў і ўяўленняў, што будзе далей. Ён жыве сённяшнім днём, рэагуе на сённяшнюю сітуацыю і не надта задумваецца о том, што ён будзе рабіць праз некалькі месяцаў. Таму, калі ён сам не ведае, то прагназаваць нешта нам даволі цяжка. Пакуль што мы ведаем ад ягонай прэс-сакратаркі спадарні Эйсмант, што спадар Лукашенка зрабіў запыт аб сустрэчы з Пуціным. Цікава, з чым это можа быць звязана, з якімі зменамі. Пакуль жа мы маем так, што Трамп сёння скараціў ультыматум для Пуціна і паводле спадара Тышкевіча толькі што пачулі, таму што эканамічна так ён выглядае мацней цяпер з еўразвязам. Мы маем Крэмль пагрозы так балтыйскім краінам, у Літву залятае другі беспілотнік, магчыма, выпадкова, магчыма, правакацыя. І яшчэ вучэнні Захад-2025 не пачыналіся. У якой кропцы цяпер знаходзіцца Беларусь у межах гэтай эскалацыі паміж Захадам і Усходам, так, якая зноў цяпер эскаліруе эта сітуацыя, зноў это Калінінград з'явіўся ў пагрозах. Можа, ад гэтага і залежыць як унутраная палітыка? Ну, наўпрост я не бачу такой сувязі, але тое, што мы маем сітуацыю эскалацыі канфлікту паміж Расіяй і Захадам, гэта відавочна. З аднаго боку, тут і гэтыя пагрозы Трампа в адрес Пуціна, гэта новы пакет санкцый адносна Расіі і Беларусі. А з іншага боку мы бачым пагрозлівыя заявы расійскага кіраўніцтва, мы бачым павелічэнне маштабаў мігрантскай атакі на мяжы Беларусі з Літвой і Польшай. Ну, вот гэтыя дроны пачалі залятаць, хаця я думаю, што ўсё ж такі дроны – это трошкі іншы кейс. Планы размещения на территории Беларуси ядерной зброи российской, планы размещения тут российского ракетного комплексу «Орешник», все это. Ну и плюс так, это самое обучение Захад-2025, все это свидетельствует про то, что напруженность, скажем так, не зменшается по меньшей мере, а может и нарастает. І Беларусь у межах вось этого плана, яна ж некую ключавую ролю адыгрывае, бо все гэтыя падзеі, яны нейкім чынам не звязаны з Беларусю. Ну і плюс сённяшні вот этот звонок Лукашенка пра пільную сустрэчу з Пуціным. Так, безумоўна, гэта звязана з Беларусю, менавіта Беларусь тут знаходзіцца на переднім фланге, передняй лініі канфлікту. І я звярнуў бы увагу, што не выпадкова, скажем так, визиты Путина у Беларусь звязаны з чарговай серіяй пагрозаў на адрас Захаду. Згадаем, як мінулым годам Путин прыязджаў у Беларусь, і тут казалі пра праверкі гатоўнасці выкарыстання інфраструктуры для ядернай зброі. Потым быў яшчэ адзін візіт у канцы года, і была заява пра размяшчэнне «Орешника» на тэрыторыі Беларусі. А вось зусім недавно, у чэрвені, здаецца, тут быў саміт Еўразійскага эканамічнага саюзу,
дзе нечакана пасля яго заканчэння Путін правёў прэсавую канферэнцыю персанальную у Дворце незалежнасці Беларусі, дзе вельмі моцна, скажем так, жорстка казаў пра Захад, што для яго не характэрна, дарэчы. Вось таму Путін рэгулярна выкарыстоўвае Беларусь дзеля таго, каб чарговым разам памахаць кулаком на адрас Захаду. Я не думаю, што з тых вучэнняў Захад 2025 можа выліцца некая канфліктная сітуацыя. Вось, тым не менш, суседзі напружаныя, суседзі непакояцца, і самі па сабе сам факт вучэнняў гэта дадатковы чыннік для ўзмацнення напружанасці. Вось гэта можна казаць відавочна. Так, вучэнні, нагадаем, толькі спадарства ў верасні адбудуцца ўжо хутка. Дзякуй вялікі за размову. Валер Карбалевіч, палітычны аглядальнік Радыё Свабода, быў з намі на відэасувязі, абмяркоўвалі вот гэтыя шматлікія всялякія фактары эскалацыі ў нашым рэгіёне. Я б хацеў падсумаваць гэтую размову каментаром ад нашай глядачкі Светы К. Што ў галаве Лукі? То Захад, то Рашка. Хай яго ўжо разарве. Ну, як сказаў наш спікер, так, чалавек жыве заўтрашнім днём, як бы тут выжыць. Што тут дадаць? Хіба што нічога. На гэтым у нас у студыі, прынамсі, Белсат. Так, дзякуем за каментары вашы і лайкі. Як зрабіць это бяспечна? Калі ласка, паглядзіце ролик пад нашай трансляцыяй. Ну а мы запрашаем спадарства на агляд на цікавейшых матэрыялаў сацыяльных сетак Белсату. Белсат онлайн, вашай увазе. Адна краіна, адна падзея. Як па-рознаму яе рэалізуюць? Прафсаюзы і дзяржпрадпрыемствы, як і штогод згладзілі сёлета турзлёты для сваіх працаўнікоў. Ну і наша каляжанка Вольга Старасціна сабрала самыя дзіўныя відэа такога адпачынку беларусаў для сваёй праграмы «Навіны з будучыні». Поўны выпуск шукайце на YouTube-канале Белсат Лайф. Ну а цяпер ужо вашай увазе невялічкі фрагмент крынжу. Адны на турзлёце акунаюцца ў мінуўшчыну. Для іншых турзлёт нагода памарыць. Вау, красота-то какая! Так это же Дзержинский, районный исполнительный комитет, товарищи! Былі палкі і танцы. И были спевы. Намного нужно убрать зерновых и зернобобовых. Не толькі прафсаюзнікі, але і байкеры нясумна адпачывалі гэтым летам. Ну гэта вопрос нейкі... Трэба было раней выключаць это відэо, да. Давай эфир. Сапраўды крынж. Уже перабольшаны. Праз лясныя пажары ў Турцыі. Нарэшце ўжо хоць нейкая чалавечая тэма, хаця, як тут і сказаць. Эвакуавалі 4-й паводле велічыні горад краіны. Лясы гараць праз анамальна высокія тэмпературы. Толькі за 26 ліпеня зафіксавалі 76 асобных крыніцаў узгарання. Што адбываецца ў краіне, у якой любяць улетку адпачываць беларусы, паказалі работнікі СММ-аддзелу Белсату. Калі ласка. Ну што, давайте ўрэшце перайдзем да сапраўды нормальных. Ну, яго тое мора турэцкае лепш можа на агародзе. Беларусы, якія пасяліліся на Падляшшы, адраджаюць архаічны спосаб пчалярства. Уля і Ілля пазнаёміліся з Маркам і Аксаною, які пераехалі з Беларусі ў падляшскую вёску і займаюцца папулярызацыяй старадаўняга рамяства бортніцтва. Фрагмент падляшскіх вакацыяў з інстаграму Белсату проста цяпер. Добрый день. Добрый день. Мы тут зашли, так ходим. Это Оля. Марек. Я Илья.
Марк. I my chodzimy po Podlaszu i tutaj znaleźli na derwi такой ciekawy coś. Ну, на Подляшши гэта як бы незвычайная рэч. Ой, так. Гэта борць. Хадзем покажу. Ну, добра. Гэта вось колода, і ўнутры там выбрана такая камора для того, каб там пчолы жылі. Так, гэта старадаўняе, можа і тысячалетняе такое пчалярство. Зараз вам покажу, што знаходзіцца ўнутры. О, jak burczy. Żywe борщ. Это целое место. Да, ты погляди, какие. Ну. И вы их мед едите? Так, по осені можна трошки взяти у пчолок. Дык што там унутры моцна і не было відаць. Мёд там, цудоўны падляшскі мёд. Вароны. Адны з самых разумных птушак на планеце. Яны умеюць рашаць складаныя галаваломкі, выкарыстоўваць і вырабляюць інструменты, а таксама плануюць дзеянні на будучыню. Людзям бы такіх мазгоў. Так. Калі вам цяжка ў гэта паверыць, то глядзіце наступнае відэа з тэлеграм-каналу Белсату. Увагу за час, праведзены з намі, каментары ў нашым чаце трансляцыі, ну і хто не паспеў, яшчэ можаце прагаласаваць, чаму ўлады пачалі прыхоўваць рэпрэсіі. Сябры, вы цудоўныя. І было радасцю для вас працаваць сёння. Это быў я, Валер Руселік, мой калега Алесь Залевскі. Дзякуй. До новых сустрэч на Белсаце. Пакуль.